До нашага эфіру далучаецца Павел Латушка, намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету і лідар народнага антыкрызіснага ўправлення. Спадар Павел, добры вечар. Добрый вечар, вітаю вас. Ці вы ўспрымаеце таксама гэта як перамогу, можа, і дэмакратычных сілаў, тое, што дыскваліфікавалі Юрыя Майсевіча? Гэта тое, што павінна было адбыцца, гэта адказнасць прадстаўнікоў рэжыму за той ціск, які яны ажыццяўлялі ў адносінах да члена нацыянальнай зборнай на алімпійскіх гульнях у Токіо ў 2021 годзе. Гэта справядлівасць, якая ўсё ж такі перамагла. Зразумела, што можна казаць пра ступень, можна казаць, што не толькі Майсевіч адказны за тое, што было зроблена ў адносінах да беларускай спартсменкі, але ўсё ж такі гэта адбылося, гэта доўга ішло, 3 гады. Гэта яшчэ раз кажа, што не трэба здавацца, трэба ісці да канца і можна дабівацца вынікаў, не гледзячы зноў ж такі на высілкі. Усё ж такі гэта была праца 3 гадоў, у тым ліку юрыстаў народнага антыкрызіснага ўправлення. Мы пачалі займацца этой справай фактычна, калі ўжо Крысціна знаходзілася ў аэрапорце у Токіо. Тады у мяне адбылася першая з ёй размова ў 2021 годзе. Пазней уключыўся ўрад Польшы. Я тады патэлефанаваў намесніку міністра замежных спраў спадару Пшыдачу, і яны аказвалі дапамогу. Ну а пазней ужо адвакатаванне, суправаджэнне яе справы у Athletic Integrity Unit і таксама у дысцыплінарным трыбунале Міжнароднай федэрацыі лёгкай атлетыкі. Спадар Павел, разам з тым, вось Юрый Майсевіч адхілены ад спорту на 5 гадоў, але вы звяртаеце ўвагу тое, што 30 беларускіх спартоўцаў і дзеячоў спорту знаходзяцца за кратамі незаконна, з'яўляюцца палітвязнямі. Аднак, на вашу думку, дастатковай рэакцыі ад міжнароднай супольнасці спартовай няма? Так, я думаю, што нам варта скарыстацца таксама гэтым рашэннем. І учора, калі мы камунікавалі з міжнароднымі СМІ, яшчэ не аналізавалі, ці ўсё ж такі яны прынялі гэту інфармацыю для распаўсюджвання, але калі ўсё ж такі прынялі, мы спадзяемся, што наш зварот да спартыўнай грамадскасці, да арганізатараў алімпійскіх гульняў таксама будзе пачуты, бо ў беларускіх турмах знаходзяцца тысячы палітычных зняволеных. Сярод іх каля 30 беларускіх спартсменаў ці супрацоўнікаў сферы спорта беларускага, у адносінах да якіх ажыццяўляецца гвалт. І уявіць сабе сёння удзел прадстаўнікоў рэжыму ў спарціўных міжнародных спаборніцтвах, гэта недапушчальна, і мы стаім на гэтай пазіцыі, мы будзем дабівацца. На мінулым тыдні у нас адбылася пасяджэнне першай рабочай групы міністэрства спорту Польшы, у якой я таксама прымаў удзел. Гэтая група працавала раней, але першае пасяджэнне уже з новым урадам, і мы абмяркоўвалі пытанне допуску беларускіх спартсменаў у каманду бежанцаў. Гэта даволі складаная тэма, але мы ёй ўсё ж такі займаемся, бо калі не займацца, то такіх вынікаў, як прыклад Цімановскай паказвае, не будзе. Гэта пытанне допуску да іншых міжнародных спаборніцтваў, пытанне падвойных санкцый, які ўжо ажыццяўляюцца адносінах да спартсменаў, калі яны фактычна пад санкцыямі рэжыма, бо рэжым іх не ўключае ў адпаведныя спаборніцтвы, і адначасова пад санкцыямі умоўнымі міжнароднай спарціўнай супольнасці, бо ім няма магчымасці ўдзельнічаць, бо міжнароднай федэрацыі таксама іх не дапускаюць, напрыклад, з-за вайны ва ўкраіне. Так што гэта таксама пытанне патранату над канкрэтнымі спартсменамі канкрэтных краінаў, і гэта мы таксама абмяркоўвалі з польскім бокам, раней з нямецкім і з французскім. Калі кажам пра рашэнне ў справе Юрыя Майсевіча, так, ён на 5 гадоў адхілены ад спорту, але мы ведаем, што ён знаходзіцца ў Беларусі, напэўна, там блізкі да рэжыму, і ці ўвогуле моцна забаліць яму гэтае рашэнне, на вашу думку? І ці моцна забаліць? Я хацеў бы, чтобы вы нас не дэматывавалі. Шановны спадар вядучы, ўсё ж такі, пагадзіцеся, можна не займацца падобнымі справамі, можна забыцца пра ўсё, што адбываецца ў адносінах да беларусаў, не займацца адказнасцю Лукашэнкі, яго памагатых, які з'яўляецца Юрый Майсевіч, проста і думаць, што ўсё роўна гэта не мае сэнсу. Альбо 5 гадоў адхілення яго ад удзелу ў мерапрыемствах спорта, гэта не той вынік, які мы чакаем. Ну, мы ўсё ж такі стаім на пазіцыі займацца, прыцягваць да адказнасці, дабівацца гэтай адказнасці. Нават калі гэта каштуе 3 гады працы, шмат зумаў, паседжанняў, адвакатавання, аргументацыі, прававой, лістоў, мы лічым, варта займацца, бо мы павінны дабівацца справядлівасці. У малых справах, у канкрэтных справах канкрэтных асобаў, так і агульна справядлівасці па беларускаму
кейсу, калі хочаце, ўсёй беларускай сітуацыі, якая сёння склалася з-за дзеянняў злачыннага рэжыму ў Беларусі. Я за тое, каб працаваць.